Добрый дзень, шановныя сябры. Мы сёння сустрэліся ў такім цудоўным месцы ў нашай бібліятэкі. Бо жывём мы на зямлі, дзе чыстыя крыніцы, дзе ў палях рамонкі ужыце васількі. Ніколі не згубіць нам родныя старонкі. Усе мы беларусы, усе мы землякі. Жадаем вам, сябры, ад вечара да ранку, ще цэлы светлы дзень цудоўнага жыцця. Дзівіцеся на сонца ці зорачку зранку, не ведаеце вы гора і родных забыцця. Яшчэ жадаю вам багацця і здароўя, а песні так спяваць, каб чуло навакольна, і дзетак гадаваць пад чыстым мірным небам і сустракаць гасцей духмяным смачным хлебам.